хапяешь. Каваля на боку, я хату мяту, каваля на боку, я хату мяту, да каваля да мяту, и к кавалику пойду, да каваля да мяту, и к кавалику пойду. Давай про веник сегодня поговорим, а? Давайте сёння пра венік. Я думаю, вы больш ведаеце пра венік за мяне. Прывітанне сябры, зноў з вами еш пакуль не запяеш, Іван Кірчук. Сяжук Марков. Так, і сёння гатаваць мы будзем вельмі такую хуткую, простую страву. Зробім кабачок, нафаршыруем яго мясам, адправім у духоўку, а пакуль ён будзе там у нас запякацца, зробім яшчэ такую салату з морквы. Ну, быццам карэйскую, але з беларускім акцэнтам, такім з кменам, з тмінам. Тады яна не карэйская будзе. Всё, Віцебская. морква, ну, По па-віцебску. Всё, морква па-віцебску. У нас все простенько. Я одразу возьму нашу бляшаночку и так возьмем кавалочек пергамента. Памятаем, что трэба зрабіць з ім, каб ён не скручваўся, пажмякаць крыху. Так. Алею? Не даешь. это ж пергамент, ён уже тут нормально. И нарезаем на такие колы, ну, сантиметрика полтора, я думаю. Оп, раз. Ну, трошки давай распавядзем, паўспамінаем, што бабулі гаварылі. Ну, давайте. О, зноў, каб у пару было. Ага. 6 штучек. І зараз нам трэба выразаць сарцавінку. А куды ты потым яе выкідваеш? Ці не? Выкіну. Выкінеш. Ну, што зрабіш? Ну, добра. Ну, ты ўспамінаю, што венік гэта ж такая рэч хатняя. І бабулі заўсёды бачыў. І вось з аднаго боку вымятаем смецце з хаці, гэта як бруд, так? А з другога лічылася, што ў гэтым веніку менавіта продкі, аберег, дух хатні. І вось Венік, пасля... хатні дух. Так, не рабілі. Гэта ўжо зараз на кірмашах, калі мы прыязджаем, мы можам убачыць, прадаюць дамавых хатніка, прадаюць. Ну, так, так. І даволі шмат. Але І ўжо шмат кітайскай вытворчасці. Але выявы такой, я не памятаю з экспедыцыі, якія былі там на 84-85 годзе. То лічылася, што гэты хатні дух, ён якраз і жыве ў веніку. Ось. Таму да яго былі свае адносіны. Па-першае, іх, калі яны ўжо свой век аджывалі, будзем казаць пра венік, то іх спальвалі на масленку якраз. А, на масленку? Так, разам з пудзелам. А ёсць розніца, як венік паставіць? Таму што я там нешта чуў, што Па фэншую зараз. нельга ставіць, ну вось, ну, што Я разумею, рукояткай на подлогу, Так. а гэтай часткай, Трэба, каб сюды грошы прыходзілі. А, вось так, Ну, уніз. я разумею, гэта як раструб такі. Я думаю, што просто калі ставіш з гэтай мяцёлкай сабой, Так. яна потым становіцца такой, як скошанай. Не, сама мяцёлка, не, тут уже пра грошы. Зараз, ведаеш, даволі шмат перадач розных вучоных. На фэншуілі ўжо. Яны ўсё распавядаюць нам, як трэба нават венік ставіць. А ці ты гэта памятаеш у бабулі, як ён стаяў? Не стаяў ён так у дагары. Ну, не бачыў я такога. Ён стаяў і ўсё Але было, зараз нешта вось як налеціш, і я ўжо ставлю. каб грошы былі. Ну. Ну, трэба правяраць. Калі ідуць грошы, тады пакідай. Ну, не ведаю. Нешта ёсць у мяне сумневы. Ну, глядзіце, вось у нас 6 такіх калечкаў. І мы зараз проста сюды. А, трэба фарш нам спачатку пасаліць. І паперчыць. Паперчыць абавязкова. Абавязкова. Ну, і яшчэ што ў нас там з венікамі? Нельга ж там мясці. У дарогу. Калі ты збіраешся ў дарогу, то пасля цябе, калі я вымяту, то ты можаш да хаты не вярнуцца. Да? Так кажуць старыя людзі. Таму, калі вы адпраўляеце дзетак у школу або мужа на працу, то не трэба яму ўслед вымятаць усё. Смецце гэта. Ну, таму што ён як хатні дух. Я разумею так, што ён кіруе, мы не бачым гэтай прасторай. А калі, напрыклад, ты ад'язджаеш і гэты дух цябе вымятае з хаты, то ён табе потым не пусціць сюды. Вось і ўсё тлумачэнне, на мой погляд. Я яшчэ памятаю, што моя бабуля расказвала, што менавіта венікам у старадаўнія часы маглі нават хваробу некую здымаць. Самі бабулі.
Яны не хадзілі да лекараў і гэтак далей. Напрыклад, Венікам па задку як даў, можа, усе і так хваробы было. Ну, вылецелі. казала так, што можна адмесці дзіця хворае, але не ведаю, якія хваробы. Таму што вы зараз пачнеце ковід лячыць і гэтак далей. Трэба даведацца яшчэ пазбіраць інфармацыю, пашукаць. Ну, што можна, рабілі. а раптам якую хваробу не А ведаеш, вось, дык хай выгляне. напрыклад, калі дзіця было неспакойна, гэта также у іншай экспедыцыі запіс такі быў. Бабуля казала, што яна брала венікі, клала пад калысачку дзіцятку, і тое засынала. Ну, зноў-такі, калі лічыць, што гэты хатні дух жыве у гэтым веніку, дык зноў ён тады аберагаў гэта малое дзіця і не даваў начніцам, крыксам, як там і гэтых далей духі, якія маглі шкодзіць. Бо малое яно яшчэ зусім не, будзем казаць, ну, не стала моцным, яно яшчэ маленькае, да яго ўсё прыстае. Так, ну у нас трэба, каб фарш прыстаў да нашых кабачкоў. І дадам трошкі яшчэ, на вяселлі таксама я чуў такое, што маладым у ложак таксама клалі венік. Ну, я не думаю, што у саму пасцелі, але недзе там паблізу, каб хатні дух зноў-такі аберагаў нашых маладых. Цацка на першую шлюбную ноч. Не ведаю. Але бачыш, яны, па-першае, маглі быць з такіх венікі з чаго? Яны маглі быць з кустоў, з ветак, так? Так. Але маглі быць і з раслін. Успамінай лазню. Ну, У свой час я вельмі захапляўся лазняй. А зараз не ўжо? Ну, зараз менш. І я нават сам рабіў сабе на лецішчы шаманскія такія венікі. Там было па 7, а то і па 8 назваў. Там былі каласы пшаніцы, там была, напрыклад, і альха, і рабіна, і дуб, і бяроза, і нейкі конскі шчавель. Я зараз не памятаю. Там былі розныя такія былі наборы. І калі я венік запарваў заўсёды ў лазні, то хлопцы падыходзілі і пыталіся: гэта ў цябе гарбата, можна папіць? Я кажу, не, гэта венік. Сёрбай з тазіка. Да, гэта венік. І вось такія таксама, бачыш, з раслін таксама венікі. Ну, але калі мы ўспамінаем казкі, то на веніку што? Як на ракеце лётала хто? Маргарыта. Ведзьма. Маргарыта лётала. Таксама. Таму, бачыш, ён выкарыстоўваўся. Тут з аднаго боку хатні дух, з другога боку яго маглі спаліць на масленку, а з трэцяга на ём можна, а можа не купляць тады машыну. Іванович, пачакайце дудзець. Пачакайце, у вас будзе зараз адказная місія паставіць туды. Забірайце і ставце. Свят. Уніз? А можна на сярэдзінку. Все, закрываем. Ну все, там, давайте поддам крыху. Поддай. Ну так, Ты поддашь? 180, 200. І пакуль у нас ёсць час, што робім? Моркву? Так. Па-віцебску. Буду по-витебску. Буду чистить моркву. Я заўсёды здзіўляўся, калі, напрыклад, дзядоў слухаеш, як яны там гэта ўсё знаходзяць, якія варыяцыі. І бывае так, што я потым, калі здымаю, напрыклад, нейкі найгрыш, я трачу столькі часу, яны, відаць, на гэта не трацілі. Я нейкі пальцы лётаюць хутка па баянах, па гэтых гармоніках. Таму вось мне, напрыклад, калі народныя такія дзяды граюць, так, нагадвае нешта такое джазавае. Трошкі рокавае, трохі джазавае, таму што яны нейкі гармонік ціснуць па-іншаму. Імправізацыя яшчэ ідзе, да, свая? І свая, я пра гэта і кажу, што нейкая свая імправізацыя, недзе там палец у гэту ноту трапіў ці не трапіў, і ён сядзіць яшчэ, як прыкрыкне трошкі, такі каларыт. Ну, ён уже уяўляе, што ён зараз на стадыёне Уэмблі там. Ну, у мяне, напрыклад, прыкрыкнуць атрымліваецца, але вось націскаць на кнопачкі так не атрымліваецца. Таму што у музычнай вучэльні ў Лідзі я трошкі займаўся акардыёнам. Ну, не магу сказаць, што сядзеў даволі шмат, але вось акардыён быў. А потым гармонік з'явіўся, а, дарэчы, трэба было прывесці, табе паказаць. У 96-7 годзе Троіца была ў Галандыі, і там была такая сляпая жанчына, Рамкок, здаецца, якая
мела вялікую колькасць музычных інструментаў з розных краін свету. І калі яна пачула троіцу, яна сказала так: Івану, зрабіце падарунак з маёй калекцыі, хай выбірае 3 інструмента. Адзін інструмент быў... Любыя. Я выбраў такую вялікую акарину голландскую, потым выбраў нямецкі струнны інструмент цитра. Ён, дарэчы, прапісаны ў нас у альбоме «Зімачка». Калатушкай мы гралі. Як з двара гэту песню, так? Секунду. Я зраблю тут поменей. А трэці інструмент быў гармонік. Ён мне вельмі спадабаўся. Але ён быў такі дабіты, такі стары, што ён прастаяў, ты не паверыш, амаль да гэтага года, з 97-го. Знайшоўся хлопец з Піншчыны, які забраў яго ў рамонт. І гады два, і он там усё то клеіў. Я ўжо думаў, што і гармонік прапаў, то і хлопец прапаў. Але вось калі ўжо я адчыніў на лабараторыю у універсітэце культуры, ён сам патэлефанаваў, што ўсё зрабіў. Нарэшце зрабіў. Я думаю, божа, знайшоўся і хлопец, знайшоўся і той гармонік. І зараз ён выдатна гучыць пасля гэтай рэстаўрацыі. Так, але колькі гадоў прастаяў з 97-го? Можа, вы там за гэтым хлопцам падмялі, ды ён і знік на 2 гады. Не, ў той час. А я гэтыя рэчы не раблю, таму што, мне здаецца, што мы нясем адказнасць за ўсё, што робім. Таму што мы, па-першае, з табой людзі, якія тэлебачанне, радыё, прэса і гэтак далей. Таму адказнасць павінна быць. І за ежу, якую мы паказваем, і за музыку, музычныя інструменты, і за думкі, якія ў нас ёсць, калі мы працуем. Таму, калі ўжо хто будзе выкарыстоўваць, яны павінны ведаць, што нясуць адказнасць за гэта. А ўжо вымятаць за хлопцам. А я думаю, вы, можа, забыліся раптам, вымелі за хлопцам у юнасць знік. Не, бачыш, які быў вялікі рамонт. Ён кажа, я ў інтэрнэце глядзеў, як зрабіць гэта, як зрабіць тое, таму што яна вельмі старая венка, 2 рады там у гэтым гармоніку, але вельмі прыгожая. Уже калі цяпер расцягваеш яе, то вже салода атрымліваеш адразу. Я заўсёды паказваю студэнтам, у мяне ёсць новы, так, гармонік, ёсць гэты старэнькі. Ён такі маленькі, акуратненькі. Маленькі, старенькі. Маленькі і старэнькі. Так, што, і зараз я буду рабіць, калі ўжо не па-карэйску, яна і цёрку тую не браў, а будзем браць па-віцебску, там буду рабіць усё ручную, просто ножом. А я паграю ось акаринка Дзяніса Грома. Ти здогадався, яка пісня? Ось нешта знаёмае. Зараз зашазамлю. Ой, сівий конь. Ой, сівий конь. Бяжить. На ім біла грива. Ось понравилось. Так, бачиш, ўжо стругаць тоненькімі такімі, як мага, танчэйшыя рабіце, каб яна, проста морква, магла ў сябе ўсё вабраць. Спецыі, лей. А чаму, Іван Іванович, дарэчы, ўсё ж такі, вяртаючыся да тэмы венікаў і смецце, чаму нельга выносіць пасля захаду сонца? Грошай не будзе? Лічыцца так. Грошай. А вось што наконт нябожчыку? Здаецца ж, наадварот, пасля таго, як вынеслі з хаты там труну, то трэба вымесці адразу. За ім след. Тут наадварот трэба. Наадварот трэба. Бачыш, трэба ведаць народныя традыцыі. З аднаго боку, я кажу, тут ёсць і хатні дух ён, і гэта такое, нібы поле такое, якое аберагае. І мне вось больш
такая да размовы працяг гэта лазня, тому што мы можам расказаць, якія стравы або якія напоі гэта можа не ў гэты раз рыхтаваліся да лазні. А давайте зараз, чаму не? А ты памятаеш, што? Ну, у нас калі- завжди быў, напрыклад, нейкі кампот, ці нейкую гарбату з Не, шыпшыны. з веніка робім венікі нейкі. Венік. Ну вось яны у хлопцаў дубовы, так, у дзяўчат лічылася, што павінен быць Бярозавы. бярозавы, так. Уже ядловец ты пра гэта казаў, а яшчэ з крапівы жыгучкі, і я такімі венікамі таксама парыўся. Ну і як? Добра? Ну яна ж потым як заварыцца, яна ж уже не жыгучка зусім. Не, гэта, ну, як я памятаю, яна не мочыцца, а сухім б'ецца, калі сухім. ты мокры, не А, па сухому целу. ну і як? Добра? Ашчушчэнне. Добра. Крапіва гэта таксама даволі такая моцная рэч. Яна як агонь лічыцца, на купалі мае такую ж самую моц, як агонь. Таму што вось з крапівы жыгучкі таксама ёсць венікі. Ну і вось калі мы папарыліся, потым выходзім, можам піць, як ты кажаш, шыпшына, Так. можа быць нейкі... Шыпшыны з айвы, я ведаю, робяць таксама людзі. Ну, такое нешта кисленькае, не дуже салодкае, а наадварот кисленькае, тонізуючыя такія напоі. Ну, з мёдам. З мёдам. Ну, моя матуля вельмі шмат збірала лекавых траваў, таму заўсёды ў хаце нейкі збаночак стаяў, там была і брусніка, і маглі быць чарніцы, ліст гэты запараны, так. І таксама даволі смачна, калі ты кажаш яшчэ мёду дадаць. Чаму не? Ну, шмат хто любіць піва, канешне, пасля лазні. Ну, мы пра здаровы образ жыцця. Ну і казалі, дарэчы, што гэта не вельмі добра, калі ўжываць піва ў лазні. Па сценах я вось гэта бачыў. Дзед браў бутэльку і па сценах А, паліваў. ну па сценах. Ну, Каб быў квасам быў таксама такі паліваюць. дух. Квасам, Або калі квас з паліваюць, хрэном. хлебны такі. Хлебны квас, так, таксама. Да. І паліваюць сцены, і тады ўжо такі дух другі. Але калі добра зроблена лазня, нічога не трэба дадаваць. Я некалі, можа, ўжо і распавядаў, што мы былі студэнтамі ў Міёрах, вёска Чэрэсы, здаецца, на Бульбе. І жылі ў дзеда. І вось увечары ён сядзіць пад абразамі, мае маленечкі кілішачак гарэлачкі, бабулька яму наліла, чырвоны. Мы заходзім, мы думалі, якое свята, ён кажа, не, сёння была лазня. І калі вы хочаце, можете, там яшчэ гарачая вада засталася. Я вам правду кажу, мы туды ракам ледзь улезлі. Там такі стаяў дух, я не ведаю, як ён яго вытрымаў. І там не было... Гэта ж ужо не першая Не пара. першая. І я так думаю, што без гэтых паліванняў сцен півам ці яшчэ чым, пах такі лазні цудоўны быў на той час. Дзве морквы ўжо скрышылі зараз. А чым заліваеш? Часнок? Часнок і будзем, каб атрымаўся эфект все ж такі, як у карэйскай, трэба нам алей раскаліць. А, заліць гарачым? Так. Як там кабачкі нашы нормально? Все добра з імі? Так. Ну, все. І капуста, і рассада, чорнявая дзяўчыначка мне да сада, чорнявая дзяўчыначка мне да сада, і не піў бы я, і не еў бы, на чорнявую дзяўчонку ўсё глядзеў бы. Брунетачкі падабаюцца. Песняй табе, видиш, дапамог. Дякую. Так, ну што, яшчэ трэба зараз чесночок нам таксама сюды. Так само мелко резать треба. Править. Ну так. Зараз наямося чеснока і поедете, Іван Іванович, у столицу дыхать. Пужать у цягніку народ. Калі што, Не, кажаце, работа такая. можна браць гэты інструмент і хадзіць па вагонах. Але я ўжо не буду, уже так, мне не вельмі даспадобы дзядзька барадаты такі будзе хадзіць. Ну, чаму ёсць? Ну, мне падабаюцца, напрыклад, некаторыя, не ўсе, канешне, адзінкі такіх музыкі, якія вось там у дизель-поездзе, напрыклад, хлопцы, дзяўчаты спяваюць, і некаторыя так спяваюць, што там толькі бздынь, а раптам і пашуршыць нешта заляціць.
і Ой, мне здаецца, я папяроника. ўсё гэта уже праходзіў свае часы, таму... Што, было такое? У вагонах не іграў, але за мяжой было такое, на вуліцах там, в Нямецчыне. З гуртом «Дзіва» мы прыязджалі у Берліне, і нам сказалі, вы можете добра зарабіць. Ну, але не атрымалася, бачыце. Можа, гурт надта вялікі быў? Не. Потым дзяліцца трэба было шмат з кім. Не атрымалася зарабіць? Ну, зарабіць многа не атрымалася. На машыну, як людзі кажуць, трэба там месяц, а то і два працаваць, сядзець. Ну, слухайце, за месяц-два зарабіць на машыну, гэта круто. Ну, у той час было, зараз не ведаю. Час. Так, ну што, засыпаю сюды моркву, зараз крыху прыбяру, і нам трэба будзе паставіць алей, наліць у рондаль, да, каб, а я вось адразу так і зраблю. Вось галоўнае, каб тая ёмкасць, у якую вы будзеце наліваць алей, была абсалютна сухая, бо ведаеце, што будзе, калі наліць алей, застрэліць усё. Так, все, налили алей, ну, 10 прыкладна, там 100-120 мл, і ставім яго разогравацца. Все, я пакуль прабяруся. Іван Іванович, так. Наша ўжо морквачка амаль готовая. Мы зараз сумесь тут спецый. Ну, можна взяць, як для карэйскай вось гэтай морквы, але я дадаў яшчэ сюды кмен. Каб быў наш каларыт, зробім такую спецыі. Крыху трэба цукру пасаліць і цукру абавязкова пасаліць вось зусім. Слезь, таму што зараз амаль усе спецыі ідуць адразу. Соллю. Так, і цукру крыху сюды. Морква хоць і саладзейшая такая, але можна падкрэсліць яшчэ так. І зараз глядзіце, што адбываецца. Можна яшчэ лімончыкам, воцатам. Во, глядзіце, што будзе. Во што будзе. Тады не трэба іграць, трэба слухаць. Чаму яно так страляе? Як фры атрымліваецца. Ну. О, оп. Вельмі прыгожа атрымалася. Нібы вогнішча распалілі. О, все. І перамяшаем усё гэта. І хай яно крыху пастаіць, якраз калі прыгатуюцца нашы кабачкі, і ўжо настаіцца наша морквачка. І морквачка будзе ўжо гатовая. Будзе самае то. О. Все. Хай адпачывае. І мы пакуль пачнем, пачакаем. Трэба нам здобрыць сырам нашыя кабачкі. Так. Зараз натру, мы достанем, посыпем сыром и литерально там 5 хвилинок, каб з'явілася прыгожая у нас такая шапочка. Поставим ее в режим гриль, и она хутенько запечется, и будем уже одразу частоваться. Так. Ну что, доставать мне? Сыр. Ну, хочется, я достану. Ну, давай ты. Давайте я. Каб я не пёкся. Так, аккуратненько. Мои каренки, они зараз жарятся. Не жарятся, яшчэ раз попаляцца, просто будуць больш яшчэ крапчэйшыя. Так, ну во, бачыце, такія ложкі прыгожыя атрымаліся. Мы зараз зверху яшчэ сырочку. Оп. Такія шапачкі зробім. Оп. Оп. Ты заўважыў, уже калі вось-вось падрыхтуецца, дык і песня мяняецца. Весялейшая, да? Весялей уже, то стоим с пахей. Так. Так. Давайте открываем. Аккуратненько закидываем назад. Так. И гриль. Бах. И все. Литерально 5 хвилин, и все будет готово. А что готово. тут? Это уже все падрыхтавана? Это уже готово. Мы потом так на талерочки покладем себе то, и будет все чудово. А где талерочки? Рыхтуй.
Ну што, настаў той самы час, То-то-то-то-то-то. калі кабачкам месца ўжо не ў духоўцы, а на нашым стале. Так. О, прыгажунчыкі, адчыняйце. Нашыя прыгажуны. Так, я думаю, што можна ўзяць нават лопаточку. І вось так. Оп. Ой, яны такія ўжо нежненькие, разваливаются нават. Адзі сюды. Не супраціўляйся. Ну вось все. Трэці прабежаў. Гэты прыбіраем. Такс. І зараз... Давайте. Яшчэ раз перамяшаем. Морква по-віцебску. Морква по-віцебску. Можна ўсё по-віцебску казаць, правда? Лыжечку. Давай по лыжице. Ну, давайте. Так. Уже упрыгожили. Ну. О. Все. Цуд. Виделец. Ножичек. Приступаем. А так веселенько атрымалася, правда? О. Аж похрустывае. Хрустіць. Ну. А кабачок вось не хрусціць, бачыце, наадварот, ён такі ўжо разваліўся, разняволены. Ну. Хорошо. Доволі смачно. Як морква? Золотые ручки. Дякую. Треба новую программу, яка буде називатися «Золотые ручки». Треба посолить тут, посолить. Ні. Нормально? Ні. Все добре. Ну, слушай, Давай все розвітуватися. просто. Ні. Треба сядати добре їсти. Все просто так, будем далее сілкуватися уже нормально. Вам всього доброго, смачно їсти. До зустрічі. З вами були Іван Кірчук. Сержук Марков. Покуль. Пакуль.